Як там Ганна? Запытала на яго. Яны сядзелі разам за сталом у пакоі. Ён чытаў, а яна пісала. І цяпер у іх быў адпачынак. Яна зрабіла чай і прыціснулася да яго. Ён ахапіў яе вялікай рукой. На ім быў просты чорны швэдр, на ёй мяккая коўта. Тыя кацяня! Вымовіў ён, кранаючыя валасы вуснамі. Рука яго пагладзіла яе па плячы. Яна прытулілася да яго. Такая ж мягкая, пушыстая, духмяная. Ён ахапіў яе, і яна паклала галаву яму на плячо. «Я так кахаю тебя, Хуф», – ціха вымовіла яна, абнімаючы яго вялікае цела. Рук ёй не хапала, такі ён быў магутны, такія шырокія ў яго былі плечы. Захінуты яго плячом, ёй было цёпла і утульна, яго барада казытала ёй шчаку. «Ці піша яна, што кахана?» – спытала яна, прыціскаючыся да яго. «Я хвалююся аб ёй», – вымовіла, пазіраючы яму ў вочы. «Не хвалюйся, любая», – усміхнуўся ён. «Піша яшчэ як піша. Хочаш пачытаць?» «Хачу, каханы», – адказала яна, усміхаючыся. «Мне дужа цікава, усё ж яна жывая душа». «Ды яшчэ якая жывая!» – вымовіў ён, шырока усміхаючыся. «Вось яна, глядзі, каханая!» І ён прыціснуў яе да сябе, зрабіўшы рух рукой. Перад імі адкрылася шырокая карціна панарама, накшталт вялікага тэлевізара, ці плямы, дзіркі ў прасторы. Ганна сядзела прама перад імі за сталом, на якім стаяў стары, пашарпаны ноутбук. Яе твар быў засяроджаны, бровы ссунутыя, плечы крыху прыгнутыя, хусціна, насунутая на лоб, была заложена за вушы. «Жила-была ведьма!» Працяжна гучна вымовіла Ганна самой сабе. Усміхнулася, кіўнула і пастучала па клавіатуры ноутбуку. Хутка, як коні паімчэлі па дарозе, з якіх зляталі падковы, стукаючыся з брускавіцай. Але коні гэтага не заўважалі. Горда ўзняўшы хвасты, яны несліся кудысьці, туды, у зачараваныя далі, дзе Ганна бачыла сябе сапраўднай. Бо кожная кліпа бачыць сябе сапраўднай, і ніколькі не сумняваецца, што яна ёсць, а болей вакол нічога няма. Жила ў адным месцы вядзьмарка, вялікая ды самавітая, царыца над усім вядзьмарскім родам, і ўсе ў наваколлі яе баяліся. Набрала Ганна і задумалася. У адным месцы неяк непрыгожа. Вырашыла яна. Не так прачытаць могуць, што гэта за ў адным месцы. У дупе ці што? Не. Яна рашуча махнула галавой. Перапішу. У адной вёсцы жыла вялікая вядзьмарка. Яна зноў спынілася. Так, а чаму ў вёсцы? Запытала самой сябе. Ну, дык ясна, бо ж я жыву ў вёсцы, а я пішу пра сябе. Так, не ў горадзе ж мне жыць. Там магія гарадскія, несапраўдныя, а я сапраўдная. Так. Яна адказала сама сабе. Таму пішам наступнае. Выправім. У адной вёсцы жыла сапраўдная вядзьмарка. Яна задумалася. А што, вядзьмарка можа быць несапраўднай? Яна пачесала галаву. Нельга нават у думах такіх выклікаць у чытачоў. Сапраўднасць не абмяркоўваецца. Вядзьмаркі бываюць слабыя і моцныя. Несапраўдных не бывае. Несапраўдныя гэта усялякія там рэйкі, экстрасенсы, магі і іншыя, навадзелы. А я радавая, патомная, ад бабак. Карацей. У адной вёсцы жыла вядзьмарка, радавая, патомная, каранаваная. Во! Нарэшце яна адкінулася, задаволена пазіраючы на сваю працу. Цяпер праўда, не ўбавіць, не прыбавіць. Радавая, патомная, каранаваная. Радавая таму, што ўвесь род чараваў і па левую, і па правую руку. Патомная таму, што род не пярэрваны, а каранаваная таму, што каранаваная. На яе карону на грудзі ўсклалі, калі яна 20 год адчаравала запар. Як водзіцца, гадавіны правялі, праз дамавіну яе пранеслі, ці дакладней у дамавіне. Тлумачыла яна, дробна стукаючы па клавіатуры ноутбуку. А брат у дамавіне самы страшны і апошні. Пасля яго вядзьмарка нараджаецца ведзьмай, ведаючай маці. І ўсё ў свеце ёй падуладнае. Яна можа судзіць і жывых, і памерлых. Праз гэта можа дапамагаць. А можа і сапсаваць, бо ўвесь свет ёй падуладны. Паўтарылася яна. Так, працягнем. Прайшоўшы абрад дамавіны, дзе яе прыхавалі ў нячыстым месцы на 3 дні, каб яна бачыла нябожчыкаў, вядзьмарка Ганна набыла неверагодную моц. 3 дні яна ляжала ў дамавіне ў хлеве. Яна падумала. У лазне? Працягнула. Не, у хлеве. Выправілася ізноў.
Там чарцей болей, месца прахадное. У лазні не тое там твораць. Ды, дарэчы, трэба прайсці праз дамавіну. Трэба запытаць у гапоніхі. Гапоніха тое ведае, а мне сабака не адкрылася, кошка драная, прайсці бы. Дык я і прайду. Вось тут і зраблю, як гэтыя жыды робяць, сядзяць сябе ў цяпле і вандруюць па сусветах, і ўніз, і ўгару, а я тут так а цяпер, навошта мне гапоніха? Ляжы ў хлеве мёрзне. Гэта ў каго бачанне неадкрытае хай ляжыць, а я пайду, пахаджу, сходзім і ў хлеў. Пацёра вымовіла яна, працягваючы. І стары Міхал у дамавіне ляжаў. Яго на 3 дні ў доме пакінулі, ён сапраўды памёр, а на 3-й дзень устаў, як не быўшы. Молока, кажа, няма выпіць, і хлеба хочацца. Мамачкі, ратуйте, людзі як кінуліся з хаціны, а ён смяецца, зубы белыя, валасы чорныя. Ванька адзін застаўся, за страху яму самагонкі ўліў, болей нічога не было. Но, можа, думае, супакоіцца і назад ляжа. Дык яны тыдзень пілі. Ванька сам быў, як нябожчык, хоць у дамавіну кладзі, а Міхалу хоць бы што. Адляжаўся сабе, не ў дамавіне, так, на печы, і толькі смяецца. Мужыкі сабраліся, кажуць, Што ты, Мішка, ў дамавіне бачыў? а ён кажа, Красуню такую, што вам і не снілася. Яна мяне абняла і пацалавала, а я з ваўка ў чалавека пераўтварыўся, і красуню гэтую за сябе ўзяў. і смяецца. Як узяў? Запытваюць. Ты так і ўзяў, як муж жонку бярэ, так і ўзяў. Ды усміхаецца, сама вочы чорныя, бліскучыя, зубы белыя, валасы як грыва, чысты цыган, толькі кальца вухі не хапае. Шырока усміхаецца, давольны. Ганна спынілася. Каханы, што гэта яна піша? Запытала яна, узнімаючы на яго вочы. Не ведаю, любая. Паціснуў ён плячыма. Пра нейкага Мішку цыгана і пра гажунь з таго свету. Не ведаеш, хто гэта. Здагадваюся. Яна усміхнулася. Ён пацалаваў яе лоб. Глядзі далей. Працягнуў. Адкуль яна ведае пра труну? Запытала на яго занепакоена. Яна ўсё ведае. Бо ж радавая, патомная, каранаваная. Яна бачыць. Чаму не? Ён супакойваючы пагладзіў яе па плячы рукой. І нас яна бачыла, запытала яна чырванеючы. Кожную ноч бачыць, прыпіраецца пад вакно і глядзіць. А што ёй? Сумна. Толькі вось я шторку павесіў, як заўважыў. Праз шторку яна не бачыць. Ён паглядзеў яе на палоханы твар, рассмяяўся. Яна рассмяялася таксама. Давай глядзі, а то і знікне. Сувязь перарвецца. Вымовіў ён, паварочваючы яе твар ад сябе да колу прасторы перад імі, у якім Ганна стукала па клавіатуры. Шхіна глядзіць у малькут. Усміхнуўся ён, абдымаючы яе, і яны працягнулі глядзець. А брат у дамавіне дужа моцны, і не ўсякі яго вытрымае. Працягнула Ганна, насупіўшыся. За 3 ночы, якіх толькі чарцей не ўбачыш, і д'ябла, і смерць з касой. І вось, калі д'ябл і смерць за цябе прыйдуць, то яны запытаюць. Чаго ляжыш, Ганна? Гучна гаркнула яна, так што падпрыгнула. Як ляжу, сіджу. Вымовіла яна сама сабе напалохана. Не сядзіш, а ляжыш. Працягнула яна пагрозным голасам, ад якога ў ката збочы яе на стале поўсць паўстала дыбам. Ён зашипеў. Ганна хлопнула яго па азадку і штурханула ўніз. Не перашкаджай, бясоўская морда. Так, прыйдуць, запытаюць, што аддасі нам заведы, а ты тады адказвай. Аддам тое, чаго няма. Яны зразумеюць, што аддаеш ты ім душу, і пойдуць, а ты нічога і не аддала насамрэч. Вось як можна шукаць д'ябла і смерць, бо ж яны дурныя. Вымовіла яна, працягваючы пісаць. І тады яны пойдуць і пакінуць скарынку. Гэтая скарынка ведае. Яе трэба прыхаваць пры сабе і па крошачцы сілкавацца. І вось, калі скарынку гэтую з'ясі, то набудзеш моц невымерную. І будзеш бачыць і чуць. Так, ага, бачыць і чуць. Добра. Яна адкінулася на стуле. Стамілася. Чаю выпіць? Не, працягну. Добра пішацца. Натхненне ідзе невядома адкуль. Год не пісала нічога, а тут вось хінена. Вымовіла яна і спынілася. Што гэта?
Раптам спытала самой сябе, ён зажаў рот рукой. Ганна падазрона азірнулася вакол. Так, нікога няма, але гэта не проста так, чую, нейкім духам пахне. Адкуль у маім чыстым пакоі жыдоўскія словы? Жыды зноў твораць. Вырашыла яна. Свечку царкоўную запаліць трэба пачысціць. Яна ўстала, прайшлася да пханага куту з іконамі, якія былі ўвешаны травамі, крыжамі, цвікамі і вяровачкамі з нябожчыкаў. Цяпер яна рабіла па-чорнаму. Такі ў яе быў перыяд. І запаліла васкавую свечку, утыркнутую ў соль. Свечка пстрыкнула і загаралася ціха роўна, робячы вакол сабе вясёлкавы прыгожы арэол. Ось і добра. Вымовіла яна, пайшла і села на месца, працягнула пісаць. А ў лесе за вёскай жылі жыды. Там стаяў каўдаўскі маёнтак, дзе жыў памёрлы пан Ваўкалака са сваёй красуняй, мёртвай жыдоўкай чараўніцай, якая здавалася жывой. І Ганна бараніла ад іх наваколле, бо яна была добрай. Ганна зняла браво і кіўнула сама сабе. Кахана, яна ж нашыя кніжкі крадзе, вымовіла яна напалохана. Перапісвае. А кліпа толькі так і можа рабіць, каханая. Вымовіў ён, абдымаючы яе. Бо ж свайго нічога ў яе няма. І кліпа сілкуецца адлюстраваным святлом, перакручваючы яго. Глядзі далей. І вось неяк праязджаў праз вёску хлапец-маладзец. Вымовіла Ганна распеўна. Рыцар, Дадала і спынілася, падумала, кіўнула адабральна. у плашчы, на кані, са шпорамі з паходу. Працягнула. Ого, гэта нешта новае, золатка. Ён зацікавіўся, пасунуўшыся, абняў яе, яны працягнулі назіраць. Рыцар гэты быў не тое, каб вядомы, малады, імкнуўся да прыгодаў, якія яму былі патрэбныя, каб праславіць сваё імя. Ганна задаволена усміхнулася. І вось тут ён даведаўся, што ў лесе жыве чараўнік і пажадаў вызваліць жыдоўку, якую захацеў ахрысціць. І мёртвую жыдоўку, курву. Яна зарагатала. Яна нахмурылася. Што яна піша, кахана? Чаму яна піша пра нас так блага? Мы ж ёй столькі дапамагалі, вымовіла яна згорача. Таму і піша, каханая, што дапамогу кліпа прымае за слабасць і хоча забраць усё, акрамя таго, што ёй далі. Бо дае па меркаванню кліпы толькі слабы, а яна лічыць цябе моцнай. Глядзі далей, ахува. І, даведаўшыся, паехаў гэты парубак у лес. Ганна стучала ліха, і рыцар пераўтварыўся ў яе ў парубка, але яна не заўважыла яго паніжэння статусу. І ў лесе яго напаткала вялікая бяда. Пан чараўнік дапусціў да яго чары, і ён збіўся з дарогі і не знайшоў маёнтак. Доўга блукаў і бачыць хутар, а там жыла вялікая патомная каранаваная вядзьмарка Ганна, пра якую гаварылася вышэй. Яна жыла паводдаль ад вёскі на хутары, бо ўсе вядзьмаркі жывуць паасобку. Людзі іх баяцца, бо яны знаюцца з чарцямі. Вывела яна, набіраючы. Так, і вось парубак рыцар, Дадала яна. прыйшоў да Ганны вядзьмаркі на паклон. Кажа, хачу ратаваць прыгажуню. А Ганна яму, ты што здурнеў? Тваёй моцы на гэта не ахопіць. А той кажа, Як гэта? а Ганна яму, так гэта, ты слабы, абсерышся. Табе трэба моцы прыдбаць у штанах. Тады ты не апаскудзішся, калі пана ўбачыш. Ён не вытрымаў, зарагатаў, закрыў твар рукой. Што ты, кахана? Запытала на яго. Бо я ведаю, што далей будзе красуня. Патлумачыў ён. Слухай, есці нешта хочацца, зрабі ты кавы, ахува. Ён махнуў рукой, і бачанне застыла. Калі ласка, хай Ганна падумае, натхненне наберацца. Зробіш? Канешне, кахана, вымовіла яна, абдымаючы яго. Яны пацілкаваліся, і ён махнуў рукой зноў. Падзеі перад імі пачалі працягвацца. Ганна апусціла пальцы на клавішы і застучала, адначасова вымаўляючы тэкст, гучна са салодай. Як гэта я слабы, вымовіў рыцар пагрозна, я моцны, у мяне меч і дзіда. А Ганна яму, дзіда кажаш, зараз праверым, наколькі востры твой меч і дзіда цвёрдая, крэпкая дзіда. Перапісала яна. Ён засярочна глядзеў колы перад сабой, яна таксама, як і ён. Разам яны глядзелі на тое, што робіцца ў Ганнавым пакоі. Каб пана перамагчы, табе трэба моц чараўнічая, а моц гэта перадаецца праз мяне. Ты павінен у мяне моц узяць і заплаціць за гэта. Я многа не возьму. Вядзьмарка стала, падбачэнілася, яна была прыгожая. Ганна спынілася і працягнула.
Ён узняў бровы і схапіўся рукой за бараду. Калі яна была маладая, нават мішка каўдун на яе заглядаўся, а з узростам яе прыгажосць нават расквітнела, бо яна набыла цела. Ганна хмыкнула. Гародзі ў яе былі поўныя, як мяхі. Працягнула яна. З віном. Вымовіла і усміхнулася. Сцёгны, як горы крутыя, не ўзлезеш, валасы густыя, як лес, каса, як колас да пола. Была ў маладосці. Дадала Ганна гістарычныя праўды. Паправіла хусціну. Але і сталая Ганна была нічаго. Скончыла яна, падумала і выправіла. Відная. Ганна была відная. Так, і яна кажа: «Рыцар, ты павінен узяць маю моц, калі твая дзіда не зламаецца аб мае сцены». Вымовіла яна, усміхаючыся. «Тады ты атрымаеш чароўны дар і зможаш перамагчы пана». А які дар? Пацікавіўся рыцар. А рыцар не дурань. Ён усміхнуўся. Толькі б Ганна яму нейкая хвароба не падарыла. Бо ж рыцар тут не першы, не апошні. Раптам ён пазірнуў да яе і прыкрыў рот рукой. «Прыбач, анёлачак», вымовіў. Нічога, кахан, гэта гістарычная праўда, кіўнула яна. Яны працягнулі бачанне. «Дар перамогі жыцця над смерцю», гучна вымовіла Ганна. «Крышмары», і пагрозліва усміхнулася, гледзячы на іх з экрану. Яна ўсё ведае, кахана, вымовіла яна са страхам. «Не бойся, любая, альтер-гэй, бо ў цябе ёсць я. Усміхнуўся ён. І са мной цябе не пагражае нічога». Яны працягнулі глядзець разам. «Я згодны», вымовіў рыцар. «Я хачу ўзяць крышмары, каб перамагчы смерць і пераўтварыць яе ў жыццё. Давай, ён распрану латы». Ганна спынілася. «Камзол, не, кальчугу». Яна задумалася. «Зняў латы». Нарэшце напісала. І Ганна таксама распранулася перад ім. «Далей мы глядзець не будзем, анёлачак». Рашуча вымовіў ён і махнуў рукой. Бачанне знікла. «Пакінем інтымнае жыццё Ганны ім абодзвюм. Да таго ж рыцар гэты не проста так да яе заблукаў. Гэтая душа прагне ўлады і валодання, перамогі над тым, што не разумее. І Ганна добра павучыць яго. На некалькі жыццяў хопіць». Няўжо ён з ёй? Яна змаўчала. А што яму? Ён яе бачыць прыгожай. Яна яму вочы зачаравала. І ён бачыць яе сапраўднай каралевай ляснога царства. І цяпер ён авалодае ёй. Ганнай, вымовіла яна з жахам. Ну а што? Яна для яго не таўстая брудная цётка з цыцкамі да пояса і 3 зубамі, а вялікая радавая патомная царыца. Бо ж ён ужо гуляе па правілах яе гульні. Яна гэтага ад усіх дабіваецца, каб яе бачылі каралевай і бруднае вока ўбачыць. Ён абняў яе. І што потым, вымовіла яна? Потым нічога. Пойдзе блукаць у лесе, паблукае і сыдзе. Паедзе ў карчму, нап'ецца і пачне ўсім распавядаць, як ён змагаўся з вядзьмаркай дзідай і перамог яе. Толькі вось дзіда паламаецца, але ён знойдзе лекара, і той яму яе падклее. Бо рыцар хоць і грэшны, але і грэшнікі павінны прыцягваць свой род на зямлі. Ён пацалаваў яе. А давай перапішам казку, кахана, вымовіла яна. А як ты хочаш прапісаць яе, любая? Запытаў ён. Рыцар скажа, што сапраўдны крыж належыць не мары, а Господу, і што вядзьмарка яго падманувае. Як ты, калі ты адмовіўся ад крыжа мары, крыжа вечнага існавання ў яе пустэчы з дзікім паляваннем, і даў распяць сябе на крыжы дзеля цябе самога, бо ты ёсць адна і любы. Яна прытулілася да яго. Але ты ўмаліўся і пакутваў, вымовіла яна, хаваючыся пад яго рукой. Гэта трэба было зрабіць раней, любая. А ён цяпер ужо пагадзіўся і панясе свой уласны крыж. Выпрабаванне бляскам кліпотнага, якой здаецца яму Ганна, бо ён хоча вызваліць прыгажую не дзеля кахання. Ён яе нават і не бачыў, а дзеля сябе самога. Але, можа, гэты рыцар яшчэ не зусім згублены. Я і сам не ведаю, нават Бог не ведае ўсяго, любая, што датычыцца вольнае душы. Вымовіў ён, абдымаючы яе. Можа, і так, каханы, яна прыціснулася да яго. Можа, нешта здарыцца. Можа, да іх нечакана святая сусед Іван, які захоча папрасіць у Ганны нечага, а можа, пазычыць. Ёлак пасля перапою. Ён кіўнуў.
Бо ж стары міхал пераўтварыўся ў чароўніка ваўкалака жыда, паганскія камяні пазнасіў, крыжоў панаставіў. І цяпер піць дарма не дае, а толькі па святах. І ён Івана адразу на стайню скіруе, каб той гной выносіў. Ён усміхнуўся ў вусы. Ну дык што ідзе, Іван? Дзе каханы? Яна усміхнулася. Вось ён ужо на парозе, хуркоча ў дзверы. Ганна адводзіць на імгненне позірк, і рыцар прачынаецца ад чараўнічага сну. І цяпер бачыць, што ён голы, без парток, яго дзіда прыгатаваная, а перад ім таўстая брудная цётка без зубоў. Ён шырока усміхнуўся паласовай усмешкай. Любы, дык ён жа яе заб'е, вымовіла яна з жахам. Не, каханая, не паспее. Паспее толькі парткі падхапіць. А Іван ужо тут. Ганна, дай Хрыста раді зёлачак. Вымовіў ён. Галава баліць, не магу болей. Лячыцца не магу і жыць не магу наогул. Ратуй, даражэнькая, я табе рыбкі налаўлю, калі ачуняю. Каб табе трасца, а каб цябе в басіну. Пачулі яны аднекуль крык, а затым прутную лаянку на польскай і французскай мовах. Пся крэў, халопка. Ён павёў рукой, і голас заціх. Рыцар цяпер будзе вучоны, любая. Вымовіў ён. Ганна перакруціць усё так, быццам бы ён сам заліцаўся да яе, а яна спыніла яго сваімі чарамі, але гэта не дапаможа. І тады ён прывядзе атрад жаўнераў і хату Ганнаву зраўняюць з зямлёй. Не, неяк жорстка. Ён пакачаў галавой. Яшчэ спаліць небараку, што ж рабіць? Ты да чароўніка хацеў? Вось табе дарога. Раптам вымовіла Ганна, усміхаючыся. Я табе лес адчыню і пройдзеш. А ты што думаў, я сапраўды? Я жанчына чэсная, не шлёндра некаторыя. Яна кпліва усміхнулася ў круглае люстэрка, якое вісела насупраць. Ну ўсё, перамагла. Ён шырока развёў рукамі. А гэта табе навучанне, любая. Ніколі не змагайся з кліпай на яе зямлі, на яе ўмовах. Кліпу трэба ці нішчыць, ці пакінуць. Хай жыве, як жыве каханая. Ён абняў яе, а яна яго. Нават і Бог не можа перамагчы кліпу. Знішчыць можа, а вось пераўтварыць супраціў яе волі ў нешта анёльскае, тое немагчыма нават і аднай. Ты ўсё можаш, каханы, проста ты яе шкадуеш, вымовіла яна, прыціскаючыся да яго. Можа і так, любая, можа і так. Вымовіў ён хітра, усміхаючыся в вусы.